Я магу зразумець пачуцці Расіі на гэты конт. У гэтых перамовах было зроблена шмат памылак, і калі я пачуў, як Байден вядзе перамовы, я сказаў: вы ў выніку апыняцеся ў стане вайны. Трамп сказал в очередной раз неправду. Не приглашал Байден Украину в НАТО. И Украина не ставила вопрос о вступлении в НАТО. Речь шла только лишь вот о промежуточном этапе. Поэтому либо Трамп ошибается, либо ему дали неправильную информацию, либо он просто говорит неправду. У гэтым сэнсе Беларусь тады апынаецца сапраўды ў сферы ўплыву Расіі, і для нас это вельмі кепская навіна, дзе мы можам і вымушаны будзем адмовіцца на доўгі час ад сваіх памкненняў да дэмакратыі, да свабоды ў Беларусі, да нацыянальнага адраджэння, да еўрапейскага выбару.